Вялікая пятніца, сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячеслав Барок, і ў сённяшні дзень хачу запрасіць вас у Рассоны паглядзець на гэты крыж, які мы сёння усталявалі, дзякуючы Богу, на гэтым месцы, дзе стаяў першы крыж на гэтым пляцу, дзе будаваўся касцёл у Рассонах. Ведаеце, сапраўды ў гэты дзень перад Пасхай мы, хрысціяне, узіраемся ў крыж. І калі спаглядаю на крыж, я прыходжу да такіх думак. Цемра і святло, праўда і фальш, жыццё і смерць гэтыя рэчаіснасці ніколі не могуць быць разам. Адна з іх абавязкова выключае магчымасць існаваць другой рэчаіснасці. Гэта так, як з новым днём, калі ён толькі пачынаецца, ноч адыходзіць і не вяртаецца. Наяўнасць дня выключае наяўнасць начы. І так выглядае таксама справа з жыццём чалавека, якое адпавядае законам новага запавету. Гэта тое жыццё, да якога пакліканы хрысціянін. Христос, які прыйшоў у свет, усталяваў парадак новага жыцця. І цяпер няма месца для старога жыцця. Гэта новае жыццё грунтуецца на новых прыказаннях. І ў аснове гэтых новых прыказанняў ёсць прыярытэтны загад Божай любві. Христос нікога з нас не змушае жыць па загадах любві, бо любоў ніколі нікога да нічога не змушае. Любоў усяго толькі дае шанец на жыццё у любві. Так вось і Христос кожнаму з нас проста дае новы шанец на новае жыццё, каб мы паспрабавалі распачаць яшчэ раз і каб у нас усё атрымалася. Калі ўглядаецеся ў крыж, то не трэба бачыць на крыжы Хрыста як таго, у кагосьці марна выйшла з жыццём. Не трэба ў Хрысце бачыць неудачніка, бо гэта не так. Ведаеце, прарок Ісая у сваіх прароцтвах старога запавету, у песні пра слугу Яхве, прадказваючы пра муку нашага збаўцы Хрыста, кажа такія знаменныя словы пра яго: «Вось пашчасціць слузе майму». Раздзел 52, верш 13. Христос, які на крыжы памірае, ён паказваецца ў святле Божага Слова як той, каму пашчасціла, ён не ёсць неудачнікам, але той, хто паспяхова жыццё пражыў. А вось неудачнікам будзеш акурат ты, тады, калі адмовішся ад шанса распачаць новае жыццё. Неудачнікам будзеш ты, калі адмовішся ад жыцця супольнага з Хрыстом, калі адмовішся таксама ад таго крыжа, які табе прапануе сам Бог. Вось гэта будзе тваёй галоўнай неудачай у жыцці, калі адмовішся ад Божай прапановы. Чаму неудачнік? Таму што іншай магчымасці для жыцця ў гэтым свеце наогул няма. Ёсць толькі адна магчымасць – жыць паводле загадаў любві. Бо гэта прапанова выключае ўсякую іншую прапанову. І вось калі будзеш жыць па загадах любві, цябе будзе чакаць не толькі ўзнагарода ў жыцці вечным, але ў гэтым жыцці таксама жыццё шчаслівае, жыццё спакойнае, хоць і не будзе пазбаўленае цярпенняў. А калі выберэш жыццё іншае, жыццё без Бога, жыццё на сваю ўласную руку, вось гэта нейкі такі іншы, трэці шлях, як бы, да? Жыццё, якое будзеш будаваць, спрабуючы
ну, прыстасавацца да тых умоваў зямнога жыцця, якія вельмі хутка мяняюцца, бо жыццё ёсць зменлівае, а ты ўвесь час будзеш спрабаваць прыстасавацца, і што цябе будзе чакаць па выніку? Будзе чакаць толькі адно — суд, і не будзе табе на гэтым судзе ніякага апраўдання. Не трэба рабіць сабе ілюзій, бо няма трэцяга варыянту у гэтым свеце. Вось, а лепш прыгадайце, быць можа, тых злачынцаў, якія таксама спрабавалі збудаваць жыццё не на загадах любві, але на нейкіх іншых правілах, будуючы на нейкім парадку ці законах ілюзорных, і што ў іх атрымалася. А вось, напрыклад, вазьміце тых слугаў Трэцяга рэйху. Як у выніку кожны з іх адказаў за тыя злачынствы, якія рабіў у гэтым свеце. Калі каму пашчасціла, кажу менавіта так, пашчасціла, і ён паспеў яшчэ адказаць тут, на зямлі, перад законам людскім. Можа, тады было прасцей апраўдавацца перад Богам, але і перад Богам ніколі не зможаш апраўдацца, калі ў гэтым свеце адкідваеш прыказанне любві. Вось, а ў любым выпадку, калі камусьці пашчасціла і паспеў памерці раней, чым дачакацца зямнога суда, ён цяпер стаіць перад судом Божым. І, як ужо казаў, перад Богам такі чалавек не мае ніякага апраўдання. А што ж іншыя, ведаеце, як той чалавек, які спадзяецца на Бога і за Хрыстом ідзе, то тады і Христос з крыжа яго апраўдвае. Сёння ў нашым грамадстве дастаткова ёсць тых, хто да свайго жыцця таксама падыходзіць бяздумна, не думаючы, яны, канешне, думаюць, але іх жыццё далёкае крыжа, яны наўпрост ад крыжа хаваюцца. Гэтыя людзі ўсе з марным лёсам, ім наканавана разумець і бачыць менш, чым біблейскім асліцам. Ведаеце, напрыклад, асліца, якая везла Хрыста у Іерусалім, яна таксама не магла ўбачыць Ісуса, праўды Божай, бо Ісус ёсць праўда. Чаму? Таму што яна проста везла гэту праўду, яна везла ў Іерусалім святло праўды, а таму не бачыла гэтай праўды на свае вочы. Ведаеце, была яшчэ адна асліца ў старым запавеце, кніга Лічбаў у раздзеле 22 узгадывае пра асліцу язычніцкага прарока Валаама. І вось яна была здольная на сваім шляху убачыць Божага анёла і спыніцца тады, калі нават гаспадар яе біў, загадваў ісці далей, але яна не ішла, таму што яна ўбачыла Божы знак, яна спынілася і не варушылася. Вось табе і неразумная асліца. І бо Бог пасылаў, бо не Бог, але іншыя прасілі, каб Валаам прыйшоў і пракляў народ ізраільскі, які выйшаў з рабства і ішоў да жыцця свабоднага. А Бог ніколі не праклінае тых, хто захапляецца свабодай, хто ідзе шляхам вызвалення, як бы цяжка не было. І таму Бог не дазволіў Валааму праклясці на просьбу кагосьці іншага народ ізраільскі. Бо гэта не згодна з Божым планам праклінаць тых, хто ідзе шляхам свабоды, вызвалення, хто ідзе шляхам Божых абяцанняў. І вось гэтая асліца, яна ў Святым Пісанні, яна паказваецца як тая не зусім дурная жывёліна, але якая мае сваю мудрасць. І вось калі трэба было скарыстаць з упартасці, яна скарыстала і не ішла далей. Ведаеце, і ў гэтым ёсць і мудрасць. А некаторыя ж сёння ў нашым грамадстве, калі карыстаюцца з упартасці пэўнай аслінай, то толькі дзеля таго, каб увесь час на ўсе прапановы задумацца,
яны паўтараюць словы, уже стаўшыся крылатымі са святого пісання, словы Пілата. Калі кажаш ім пра праўду, яны кажуць: а што ж такое праўда? Гэтыя словы таксама казаў Пілат пры размове з Хрыстом. Ведаеце, вось чалавек, ён Пілат, які стаяў сам перад праўдай, ён спрабаваў праўду, ну, як бы адмовіцца ад яе, закрэсліць яе, і гаварыў: а што такое праўда? Гэта не значыць, што тыя людзі, которые сёння задаюць пытанне: а што такое праўда? А што гэта значыць жыць па закону? Гэта не азначае, што яны шукаюць праўды, але толькі значыць, што яны гэту праўду хочуць закрэсліць, выкінуць, сказаць, што яе няма, так як спрабуюць сказаць, што няма ніякага і магчымага нават жыцця па прынцыпах законнасці, бо так не бывае, бо немагчыма жыць у гэтым свеце згодна з іх памылковым меркаваннем на каштоўнасцях праўды і справядлівасці, і штосьці на гэтым збудаваць трывалага. Такія вось людзі вельмі часта, як бы не было гэта дзіўна, яны здольныя таксама суперажываць. Але, як правіла, яны суперажываюць вось коткам, сабачкам, і пры ўсім гэтым не бачуць чалавека, які ёсць побач з імі і церпіць за сваё памкненне будаваць жыццё на праўдзе і справядлівасці. Церпіць несправядліва, але вось гэтыя людзі не бачуць іх. Гэта ўсё тыя людзі, якія выбіраюць вось такі незразумелы трэці шлях у сваім жыцці. А гэтага жыцця, трэцяга шляху, няма. А таму лепш усё ж такі убачыць тое, што дзеецца вакол. І калі сёння стаіш перад крыжом і ўглядаешся ў крыж, то ніколі не ўбачыш на гэтым крыжы Ісуса, які памірае дзеля збаўлення чалавецтва, калі не ўбачыш таксама у сённяшнім грамадстве беларускім 325 палітвязняў, якія беззаконна сядзяць, незаконна сядзяць за кратамі, калі не ўбачыш больш 2000 чалавек, супраць якіх наша дзяржава завяла крымінальныя справы па палітычных матывах. Не бачыш гэтай несправядлівасці, не бачыш таго, як церпяць гэтыя людзі, што ты робіш пад гэтым крыжом? Пытанне. Ты яшчэ прыйшоў у храм, у святыню, ты яшчэ спрабуеш маліцца, а не бачыш вось гэтай несправядлівасці, то гэта азначае толькі адно, што ты стаіш перад Хрыстом, але ты зрадні тых, хто ў натоўпе крычаў перад судом у Пілата у бок Езуса: укрыжуй яго. Вось гэта твая місія. Але не рабіце сабе ілюзій, ні Пілаты, ні Ірады, а не тыя, хто вось спрабуе схавацца ад свайго крыжа, гаворачы, што праўды няма. Не рабіце сабе ілюзій, што ёсць магчымасць вось збудаваць жыццё сабе такім чынам. Гэта немагчыма. Такога жыцця няма. Ёсць у гэтым свеце толькі адно жыццё, якое мае будучыню. Жыццё, якое будуецца на прынцыпах любові, прынцыпах праўды і справядлівасці. І вось той чалавек, які абірае гэты шлях, гэтае жыццё, ён мае будучыню. І нават калі ў яго не ўсё атрымалася ў жыцці, нават калі ў яго шмат ёсць цярпення, болю і памылак, то гэта таксама яшчэ нічога не значыць. І гэта не сведчыць аб тым, што ён ёсць неудачнікам у жыцці. Кожнае цярпенне з Хрыстом заўсёды заканчваецца праслаўленнем, бо з ім і пасля смерці ёсць жыццё, бо не заканчваецца зямное жыццё Хрыста на крыжы
і смерцю. Пасхальны трыдум мае працяг. Пасля Вялікай Пятніцы будзе ўваскрашэнне. А таму, сябры, спешайцеся абраць жыццё з Богом. Не цурайцеся крыжа. Дослухали до конца, подписывайтесь на канал, ставьте подобайки, делитесь видео у социальных сетках и запрашиваю зноў завтра на гэты канал. Будем святкаваць Пасху. З нами, правда, и Бог. Жыве Беларусь. До новых спатканняў.